Добрага ранку, усім глядачам добра ранка. Салют, дзяўчынкі і хлопчыкі. Привітання, сябры. Кася, что с тобой здарылася? Ты чаму такая млявая? Можа, ты не выспалась? Ой, усё так, хлопчыкі. Уся справа ў тым, што я вельмі расхвалявалася і ўсё думала. Кася, и что тебя так узрушило? Я стала разважаць пра птушак. Про птушак? Так, хлопчыкі, стала разважаць пра птушак, якія былі вымушаны ляцець у выры на зімоўку. Ну, гэта звычайны прыродны працэс. Што цябе ўсхвалявала? А тое, што я ўявіла, як жа ім там сумна і журботна без радзімы. Гэта ж колькі часу ім патрэбна знаходзіцца ў розных частках свету, пакуль яны зноў вернуцца ў свае родныя гняздзечкі. Кася, а чому ты вырашила, что яны сумуюць? Таму што я сумавала. А яшчэ, калі птушкам не было сумна і журботна, то яны б не вярталіся б кожны год. Мне здаецца, што Кася правільна разважае. А як вызначыць, што для птушкі з'яўляецца радзімай? У навукоўцаў і на гэтае пытанне ёсць адказ. Для птушак родны кут – гэта мясціна, дзе яны выводзяць сваіх птушанят. А, таму яны і вяртаюцца кожны год у гэту мясціну? Усё так. Цікава. Амаль што як і ў людзей. Дзе нарадзіўся, дзе вырас, там і твой дом. І тое месца называюць радзімай. Менавіта так, Глеб. Таму кожную вясну мы бачым у небе жураўлёў ды буслоў. Бачым, як вяртаюцца шпакі ў свае шпакоўні, жаваронкі ды іншыя птушкі. Аднак атрымліваецца, што некаторыя птушкі так моцна любяць сваю радзіму, што ў вырай не ляцяць. Не зусім так. Проста ў нашай краіне ёсць зімуючыя птушкі. Гэта птушкі, якія навучыліся дабываць сабе ежу ў самых складаных прыродных умовах і падчас бясконцых дажджоў, і ў лютыя маразы, і ў заснежаны час. Але ўсё роўна усіх птушак цягне ў родныя мясціны. Нават тыя, што адлятаюць пагрэцца падчас зімы. Вяртаюцца дадому, як толькі пачынае раставаць снег. А вы звярталі ўвагу, што амаль у кожным вадаёме Мінска зімой можна ўбачыць кашак? І не толькі ў Мінску, а па ўсёй нашай краіне. Гэта ўсё таму, што нашы жыхары клапоцяцца аб іх і падкармліваюць. Аднак трэба памятаць, што птушкам неабходны асаблівы корм. А як жа хлеб і батон? Гэта ежа птушкам не падыходзіць і можа нават нашкодзіць іх здароўю. І што рабіць, калі захочаш пакарміць качак ці іншых птушак? Можна зрабіць неабходны корм самім. Лепш зрабіць гэта разам з дарослымі. А я чуў, што ў некаторых парках ды зонах адпачынку існуюць спецыяльныя аўтаматы з кормам. Так. І ўбачыць такія прылады можна ў Гродна. Такія аўтаматы дазваляюць зрабіць добрую справу для пярнатых у любы час. Нават калі ты выпадкова выйшаў на прагулку і не ўзяў ніякіх птушыных прысмакаў. А лепш за ўсё увесь час памятаць пра братоў нашых меншых, асабліва ўзімку. Напрыклад, рабіць кармушкі. А гэта добрая ідэя, Кася. Прапаную абавязкова яе абмеркаваць. Аднак зараз у нас надышоў час глядзець мультфільм. Дзяўчынкі і хлопчыкі, запрашаем! О, Кася, што гэта ў цябе за арыгамі? Сапраўды, Кася, навошта табе столькі папяровых караблікаў? Ну як навошта? Гэта ж не проста караблікі, а караблікі, якія выконваюць мары. Хіба гэта адразу не зразумела? А, гэта тыя караблікі, якія звычайна пускаюць па ручаях ды рэчках. Усё так, Глеб. Я таксама чуў пра такую традыцыю. Аднак заўсёды лічыў гэта забавай. Такімі думкамі, Лесік, ты нас не здзівіш. А ўсё таму, што ты надта любіш навуковы падыход да ўсяго. А што ў гэтым дрэннага? Гэта не дрэнна, аднак ёсць тыя, хто верыць у чараўніцтва і ў тое, што ўсе мары абавязкова здзейсняцца. Гэта ты пра сябе, Кася? Так. А яшчэ пра ўсіх хлопчыкаў і дзяўчынак, якія таксама пускаюць папяровыя караблікі. А я вось веру і ў навуку і чараўніцтва. Таму у мяне пытанне. Як сапраўдныя караблі плаваюць па марах ды акіянах і не тонуць? Сапраўды! Лесік, раскажы нам, як адбываецца гэтая навуковая магія.
Каб разобрацца ў такім пытанні, мы павінны звярнуцца да аднаго старажытнага і выдатнага вучонага Архімеда. О, і як жа мы да яго звернемся, калі ён старажытны? Мы пазнаёмімся з яго навуковымі высновамі. Пачынай, Лесік, мы слухаем. Я спадзяюся, што ўсе вы ведаеце, што ёсць рэчы, якія тонуць у вадзе. Ведаем пра такія. А ёсць тыя рэчы, якія заўсёды знаходзяцца на паверхні вады. Так, калі, напрыклад, запусціць у ваду каменьчык, то ён абавязкова пойдзе на дно. А калі папяровы караблік апусціць на ваду, то ён паплыве. Правільна. А чаму так атрымліваецца? Мне здаецца, што ўсё залежыць ад вагі прадметаў. Каменьчык цяжэйшы за папяровы караблік. Усё так, Глеб. На ўсё ў нашым свеце дзейнічае сіла цяжару. Менавіта гэтая сіла утрымлівае нас на паверхні зямлі. Так, калі нават падскокваеш, то абавязкова вяртаешся на зямлю. Вось, і гэтая сіла цяжару дзейнічае і на прадметы, якія знаходзяцца ў вадзе. Гэта сіла нібы прыцягвае іх да зямлі? Так, і чым больш вага, тым больш дзейнічае сіла цяжару. Чаму тады не ўсе рэчы тонуць? І на гэта пытанне якраз і адказвае Архімед. Ён вызначыў, што адначасова сілай цяжару на рэчы, якія знаходзяцца ў вадзе, дзейнічае яшчэ адна сіла, якая наадварот выштурхоўвае іх на паверхню. І як называецца гэтая сіла? А называецца яна ў гонар Архімеда. Атрымліваецца, што сіла Архімеда? Усё так. Добра, Лесік. Ёсць адна сіла, ёсць другая. Аднак каменьчык тоне, а караблік не. Уся справа ў тым, што рэчы будуць знаходзіцца на паверхні толькі ў тым выпадку, калі гэтыя сілы паміж сабой роўныя. А гэтыя сілы залежаць ад вагі і памераў прадметаў? Так, усё гэта школьнікі вывучаюць на уроках фізікі. Хутчэй бы такія урокі пачаліся ў маёй школе. Адну тэму я магу растлумачыць сама. А зараз прапаную зрабіць невялікі перапынак. Мульціпаўза, сябры. Хлопчыкі, як вы лічыце, такі маленькі караблік марыць стаць вялікім і плаваць у сапраўдным моры ці нават акіяне? Вядома, а многія дзеці, якія запускаюць такія папяровыя караблікі, уяўляюць сабе сапраўднымі капітанамі. А калі ёсць мара, яна абавязкова здзейсніцца. У мяне так заўсёды бывае, а ў вас? І ў нас таксама. Калі ёсць жаданне, любая справа, нават самая цяжкая, па плячы. Лесік, а які карабель лічыцца самым вялікім у свеце? Сярод самых вялікіх караблёў вызначаюць круізныя лайнеры. Даўжыня такіх плавучых гасцініц можа дасягаць 360 метраў. Вось гэта велікан. Гэта быццам будынак у 120 паверхаў, які нахілілі на бок. Небаскроб на вадзе. Таксама сярод самых вялікіх караблёў знаходзяцца вялікагрузныя і ваенныя караблі. Іх даўжыня дасягае больш за 400 метраў. Неверагодна! Аднак самы вялікі карабель – гэта плавучы завод, і яго даўжыня 488 метраў. Ой, гэта пакуль з адной часткі карабля да другой дойдзеш, можна і стаміцца. Аднак гэта гаворыць аб магутнай сіле розуму чалавека. Згодны, Кася. Гэта не папяровыя караблікі ў ручаях запускаць. Не сумуй, Кася. Калі б чалавецтва не марла, то і значных навуковых адкрыццяў бы не адбылося. Таму мы абавязкова зробім свае папяровыя караблікі і пойдзем адпраўляць іх у плаванне. І ўсіх нашых гледачоў таксама запрашаем. Толькі апранайцеся так, каб ногі не прамачыць, а то яшчэ матуля будзе незадаволеная. Да і насмарк можна падхапіць. А хварэць нам ніяк нельга. У нас жа столькі грандыёзных планаў. А зараз пункт нашага плану, які ніяк нельга прапусціць. Наша любімая мульціпаўза. Глядзі мультфільм. Раней
раніца так хутка прыляцела. Хлопчики і дзяўчынкі, надышоў час развітвацца. Цудоўнага ўсім дня. І поспехаў на занятках. Няхай у вас будзе цудоўны настрой і да хуткай сустрэчы. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца. Мы сустракаемся Як заўсёды зранку У нашым добраранку!